hear it for Aryna Sabalenka. Арына Сабаленка, бадай самая вядомая беларуска ў свеце тут і цяпер. Яна прайшла імклівы і цяжкі шлях да звання першай ракеткі, ад дзяўчынкі з агрэсіўным стылем гульні да абсалютнай дамінанты на кортах Мельбурна і Нью-Йорку. Сабаленка ўваходзіць у лік самых высокааплатных спартовак планеты. Агульная сума прызавых за ўсю ейную кар'еру больш за 49 мільёнаў долараў. І гэта без уліку рэкламных кантрактаў. У Беларусі яе поспехі заўсёды разглядаліся праз прызму дзяржаўнай ідэалогіі. Александр Лукашенко неаднаразова дэманстраваў сваю прыхільнасць да Сабаленкі, выкарыстоўваючы яе перамогі, каб падвысіць свой палітычны прэстыж. Теперь все у Арины есть, надо пожелать ей личного счастья, здоровья и новых побед. Давай, поздравляем. Ты хоть какое-то отношение имеешь к ней? Арина, за тебя. Гэты тост прагучаў у гонар першай перамогі Арыны на турніры вялікага шлему. Для Сабаленкі гэта быў момант, які канчаткова ператварыў яе ў зорку планетарнага маштабу. Яна пераехала ў ЗША, дзе пачала будаваць сваё жыццё і кар'еру на сусветным узроўні. За яе пачалі заўзець на ўсіх кантынентах, а на трыбунах падчас яе матчаў стала нормай бачыць галівудскіх зорак. Але жыццё па-за тэнісным кортам падкідала Арыне не меншыя выклікі. У жніўні 2020-га, калі беларускія вуліцы залівала кроў, а крыкі закрэсцена пракаціліся рэхам у медыях усяго свету, Арына, як і іншыя беларусы, не хавала сваіх эмоцыяў. Я не магу паверыць, што ўсё гэта адбываецца ў маёй мірнай роднай Беларусі. Я не магу спаць ужо 4-ю ноч. Я не магу глядзець на жорсткасць у адносінах да людзей, якія безабаронныя. Навошта? Калі ласка, спыніце гвалт. Беражыце сябе і сваіх блізкіх, мае дарагія беларусы. Але неўзабаве рыторыка Сабаленкі пачала мяняцца. Ужо ў лістападзе ў інтэрв'ю YouTube-каналу «Не па телеку» Арына выразна дала зразумець. Яна не з тымі, хто патрабуе пераменаў. Люди считают меня предателем, какие-то люди, да, считают меня... Ты думаешь, что от тебя хотят? Ну, конечно, они хотят, чтобы я сейчас такая впрыгнула в Инстаграм с таким вот этим флагом и кричала об этом. Но у меня другая, у меня вот позиция другая. Я, вот так вот оно. Так вот оно есть, и у меня на то свои причины. Кропкай у гэтай трансфармацыі стаў снежань 2020-га. Пакуль сотні спартоўцаў ішлі на сотні і гублялі працу за подпісы супраць гвалту, Сабаленка паставіла свой подпіс пад адкрытым лістом у падтрымку Александра Лукашенкі. 3, 2, 1, пуск! З пачаткам поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, якое падтрымаў рэжым у Беларусі, ціск на Сабаленку з боку міжнароднай супольнасці і украінскіх спартоўцаў значна ўзмацніўся. Украінскія тэнісісткі перасталі паціскаць Арыне руку. У 2023 годзе Сабаленка ўпершыню выйшла ў паўфінал Ролан-Гарос, не пакінуўшы шанцаў Эліне Світолінай. На пасляматчавай прэс-канферэнцыі беларуску спыталі пра вайну, і Сабаленка сказала, што яе не падтрымлівае. Но удакладняльнае пытанне, але вы ўсё яшчэ падтрымліваеце Александра Лукашенку? Спартоўка адказала. Складанае пытанне. Я маю на ўвазе, што я не падтрымліваю вайну, а значыць, я не падтрымліваю Лукашенку проста цяпер. Нягледзячы на гэтыя словы, крытыка не сціхла. У студзені 2026 года украінская тэнісістка Александра Алейнікава ў інтэрв'ю «Le Équipe» зноў актуалізавала пытанне маральнай адказнасці беларускі. Гэтыя людзі маюць магчымасць выказвацца. Яны не толькі гэтага не робяць, але што яшчэ горш, многія падтрымліваюць Лукашенку і Пуціна, якія стаяць за выбухам, ад якога дрыжала мая кватэра ў Киеве. Гэта настолькі несправядліва. Праз іх пакутаюць мая краіна і мой народ. Яны гэта падтрымліваюць, фінансуюць і удзельнічаюць у расійскай прапагандзе. Праз іх проста цяпер у маёй краіне гінуць нявінныя цывільныя людзі, жанчыны, дзеці. Гэта непрымальна. Мне здаецца, што я жыву побач з небяспечнымі людзьмі. У іх небяспечнае перакананне. І іх дзеянні небяспечныя. Варта прызнаць, што адмежаваўшыся ад беларусаў у краіне, якія цярпяць ад свавольства Лукашэнкі, Сабаленка публічна не ўдзельнічае ў прапагандысцкіх праектах Менску і Масквы. Хоць нават такія модныя глобальныя праекты, як Esquire, працягваюць дапытвацца на контррэакцыі на падзеі дома. І адказы кожны раз даюцца Арыне няпроста. Цалкам відавочна, што ніхто не хоча гэтай вайны. Ні з якага боку, ні расійскага, ні з беларускага, ні з украінскага.
вядома. І было сапраўды цяжка, што мне давялося выказаць сваё меркаванне. Я ж не эксперт, навошта мне наогул пра гэта гаварыць і бачыць, як іншыя гульцы абмяркоўваюць гэта і кідаюць у нас абвінавачанні, нібыта мы да гэтага датычныя. Гэта быў вар'яцкі напружаны момант. А я была маладая. Я разумею, я ўсё яшчэ маладая, але ўсё ж. Колькі мне было гадоў, калі гэта здарылася 4 гады таму? Каля 23? Што я наогул разумею ў палітыцы? Чаму вы пытаеце ў мяне, як гэта робяць усе гэтыя прадстаўнікі медыяў? Я думаю, яны проста не разумеюць, навошта ім пытацца ў спартоўцаў пра гэта. Пакуль Арына Сабаленка кажа, што яна не эксперт у палітыцы, іншыя спартоўцы робяць выбар і плацяць за яго. Расійская тенісістка Дар'я Касаткіна адкрыта асудзіла вайну і Пуціна, назваўшы агрэсію агрэсіяй. У адказ страта дому і змена грамадзянства. Історыя Сабаленкі ж паказвае, у сучасным спорце ўжо немагчыма застацца па-за палітыкай. Нават маўчанне – гэта таксама пазіцыя, якая мае сваю вагу і цану. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Феномен Арыны Сабаленкі на корце і па-за ім абмяркуем з нашым наступным спікерам Александр Апейкін, кіраўнік спартовага фонду «Салідарнасці». Вечар добры вам, спадар Александр. Добрый вечер, вітаю. Спадар Александр, вось Арына Сабаленка, аб'ектыўна адна, самая вядомая беларуская, магчыма, цяпер у свеце, але яна фактычна не агучвае сваю ні грамадскай, ні палітычнай пазіцыі, не распавядае пра, скажем так, свой бэкграунд. Гэта сёння норма для вось такіх зорных спартоўцаў такога ўзроўня, ці ўсё ж выключэнне, і мы можам казаць пра нейкі феномен? Гэта бліжэй да нормы, і тут трэба разумець, што вялікі спорт – гэта ў першую чергу гэта вялікая камерцыя. І, натуральна, за кожным паспяховым атлетам стаіць вялікая колькасць трэнераў, менеджераў, агентаў, камерцыйных кантрактаў, спонсараў і іншых стейкхолдераў і ўсё такое. І таму трэба разумець, што кожны атлет, ён абмежаваны некаторымі абставінамі і часам абмежаваны канкрэтнымі кантрактнымі пунктамі. Таму паспяховыя атлеты, зорныя атлеты, яны насамрэч вельмі абмежаваны ў сваіх выказваннях, у сваіх дзеяннях, у сваіх думках, і гэта часта абумоўлена тым, што яны не могуць гэта рабіць менавіта з-за таго, што з імі працуе вялікая колькасць людзей, якія залежаць таксама ад гэтых выказванняў, бо ад гэтых выказванняў залежаць і камерцыйныя кантракты, і залежыць і спартыўная кар'ера, і залежыць лёс вялікай колькасці людзей. Ну і ўвогуле для многіх атлетаў гэта такое разуменне, што нейкае рэзкае ці канкрэтнае выказванне, яно проста можа раздрабіць аўдыторыю ці падзяліць аўдыторыю сваіх фанатаў і ці заўзятараў. Вось, таму атлеты паспяховыя, я ўжо даўно гэтую сітуацыю адсочваю, яны вельмі асцярожныя ў выказваннях. І Арына Сабаленка ў першую чаргу гэта ракетка, першая ракетка свету, гэта, напэўна, на сённяшні дзень самая паспяховая беларуская спартоўка, адна з самых паспяховых спартовак свету. Таму кожнае яе слова, кожнае яе дзеянне – гэта вельмі вялікая, я б сказаў, нават палітычная адказнасць. Так, у мяне сын хоча харчавацца так, як харчуецца Крістіяну Рональду, так? Ну, але вот разам з тым, акурат вы кажаце, што шмат людзей, шмат ресурсаў працуе на Арыну і побач з Арынай, ну, то маглі бы нейкім чынам навучыць, як Арыне адказваць на вось гэтыя дапытлівасць журналістаў, якія за кожным разам гэта пытаюцца, так? Што канкрэтна можа вось у дадзеным выпадку, у выпадку з Беларусю абмяжоўваць Сабаленка ў выказваннях? Гэта вось кантракт, страх наступстваў для яе персанальна, ці свядомы выбар не ўмешвацца, так? Вось вы сказалі, што мне вот это спадабалася, што, магчыма, нейкія людзі. Мы ведаем, што Максім Мірны адзін з трэнераў. Можа, тут нейкі яшчэ персанальны фактар? Я думаю, тут просто асабістае жаданне, можа, у сілу ўзросту, якую, дарэчы, Арына Сабаленка сама падкрэсліла, што некаторыя пытанні яна не магла там цалкам усвядоміць, агучыць, бо не дазвалялі, умоўна кажучы, да веды ці валоданне інфармацыі, там гэта ўсё канкрэтна агучыць. Ну, яна на гэта спасылаецца і мае, дарэчы, на гэта права. Вось, але,
мне здаецца, асноўны, канешне, чыннік гэта асяроддзе, гэта людзі прафесіяналы, якія працуюць з атлетамі высокага ўзроўню, гэта агенты, гэта спонсары, гэта арганізатары турніраў, якія нефармальна, а часам і фармальна ў кантрактах яны абмяжоўваюць як бы атлетаў у такіх як бы самастойных выказваннях. Вось, гэта ж вельмі як бы распаўсюджаная практыка ў футболе там, ці ў хакеі. Так, але мы... Александр, але былі падзеі в Іране, былі падзеі в Іране, і мы бачылі таксама, што все топавыя спартоўцы іранскія выказаліся. З тым ці іншым поспехам, але зрабілі гэта, так? Ну і гэта, вось, вяртаючыся да размовы, што такія зоркі, як Арына Сабаленка, маюць быць прыкладам, так, для дзяцей. Вось, ці ў дадзеным выпадку маўчанне, калі цярпяць тысячы тваіх суайчыннікаў, ці гэта маўчанне, якую маецца, ці на карысць это Арыны грае, ці не, на твою думку? Я думаю, тут трэба як бы ўсё ж такі сачыць за яе сапраўднымі эмоцыямі, і мне здаецца, яе сапраўдныя эмоцыі яны ўсё ж такі былі даволі адназначнымі, але публічная рыторыка яна была адфільтраваная. Таму я думаю, калі вось сачыць за такімі невербальнымі як бы сігналамі, для мяне як бы ўсё адназначна. Вось, калі ўжо там сачыць за афіцыйнай рыторыкай ці публічнай рыторыкай, натуральна, яна як бы скарэктавана і скарэктавана якраз такі праз вось працу з асяроддзем, працу з тымі людзьмі, з якімі яна працуе. Вось, ці ўзаемадзейнічае. Ну і натуральна такое асяроддзе, яно як бы вельмі асцярожнае, вельмі прафесійнае, асабліва ў спорце. У спорце не любяць як бы нейкую такую палітычную рыторыку ці нейкае канкрэтнае такое палітычнае выказванне, бо натуральна гэта шкодзіць як бы камерцыі, а вялікі спорт гэта, на жаль, на сённяшні дзень гэта ў першую чаргу гэта вялікая камерцыя. Пакуль што я скажу шчыра, Александр, не бачу гэтай наўпроставай сувязі выказацца адносна цярпення сваіх суайчыннікаў і камерцыі, так? Але магчыма сапраўды гэта фактар вось гэтых чалавечых адносінаў персанальных нейкіх, так, людскіх, сваякі, магчыма, Арыны Сабаленка у Беларусі, але гэта цікава, што ні першы радок у сусветным рэйтынгу тэнісным, ні жыццё, так, ні самы высокааплочваемы спартовец у свеце, ні жыццё ў Фларыдзе не даюць табе свабоды, і дыктатура, і аўтарытарная ўлада ўсцяж пануе. Усцяж. Яна прывязана да Беларусі, да беларускай аўдыторыі, да беларускіх заўзятараў, да беларускіх бацькоў, родных. Дзе б ты не жыў, усё роўна гэта як бы фактары яны застаюцца. Так, і калі паглядзець на гэтае нават відэаінтэрв'ю для Эсквайра, і вот калі паглядзець самы залайканы каментары, папрашу паказаць яго нашаму рэжысёру Алесю, самы залайканы каментар быў акурат пра тое, што Арына Сабаленка, ты павінна раскрыць сваю гісторыю, адкуль ты. Людзі шукаюць для асторыі не заўсёды толькі тэніс у спартоўцаў, і для пэўнасці ты вялікі чэмпіён, але для вялікіх чэмпіёнаў важна таксама так, ведаць, як да гэтага ты дасягнула, як ты да гэтага прыйшла. Вось, і я люблю цябе, да, вось быў гэты каментар. Так, але мы бачым, што гэта таксама аўдыторыі для Сабаленка важна, так, ведаць. І тут пытанне, ці агулам сёння можа быць спартовая зорка такой велічыні, як Сабаленка, вось, з няпоўнай сваёй гісторыяй паходжання, адкуль яна, што, якія ў яе дачыненні з гэтым народам і ў якой сітуацыі наагул цяпер гэты народ знаходзіцца. Ці можа быць, это ж не да канца поўная такая зорка ў такім разуменні, калі мы не ўсё ведаем пра гэтую асобу? Я думаю, што яна проста ў такім персанальным відзе спорта выступае, і там як бы фактар вось такой нацыянальнай ідэнтычнасці, ён ужо як бы другасны, бо атлеты яны не атаясамляюць сябе там з нейкай камандай там канкрэтнай, калі гэта там казаць пра камандныя віды спорту. Яны як бы ўжо больш як бы прадстаўляюць свой уласны такі асабісты брэнд. То бок яна ў першую чаргу як бы ў тэнісе яна Арына Сабаленка як персанальны брэнд, а ў другую чаргу як бы яна ўжо там беларуска і прадстаўляе там фактычна там беларусі, беларускі народ. Вось, таму у мяне такое вось уражанне проста. У камандных відах спорта гэта як бы больш як бы выразна.
адчуваецца. А ў Ну, персанальных там часта як бы людзі, яны нават на ўзроўні просто нават сваіх такіх псіхалагічных установак, яны атаясамляюць сябе перш за ўсё як сваё ўласнае імя, як самого сябе. Вось, а там ужо як бы ў другую, там трэцюю чаргу, як так. там прадстаўнік краіны ці народа. Таму Так. я думаю, тут такі вось Спадар Александр, больш цікавая тэма. міжнародная спартоўка ўвогуле такого як бы глобальна фармату, маштабу і можа часта не ўзгадваць там пра свае карані, бо просто это такая, я кажу, псіхалагічная наладка ў многіх індывідуальных атлетаў.